Іду я ў адно таямнічае месца. Пакуль не скажу, куды. А што я тут раблю? Дык кума свайго я шукаю. Ён не трапіў да мяне, дык хоць я ў яго пабываю. Але вось нешта адрас неразборліва. Кума моя, кумачка, дзе жывеш? Кума моя, кумачка, дзе жывеш? Чаму мяне ў госцікі не завеш? Чаму мяне ў госцікі не завеш? Ці ты, куме, розуму пытаеш, ці ты, куме, розуму пытаеш, ці ты маёй хатачкі не знаеш, ці ты маёй хатачкі не знаеш? А вунь мая хатачка ля вады, а вунь мая хатачка ля вады, з высокага дзерава для бяды, з высокага дзерава для бяды. Тады цябе ў госці і пазаву, тады цябе ў госці і пазаву, я свежае рыбачкі налаўлю, я свежае рыбачкі налаўлю. А свежая рыбачка, акунёк, а свежая рыбачка, акунёк, дарагія госцікі, мой кумок, дарагія госцікі, мой кумок. Ну, каб яму так усё жыццё чытаць, як ён мне адрас накрэмзаў, нічога не разабраць. Так і буду хадзіць туды, сюды, да самай цёмнай ночкі. Цёмная ночка, яшчэ цямней будзе, трудна, дзяўчыне, яшчэ трудней будзе. Трудна, дзяўчыне, яшчэ трудней будзе, людзі гавораць з усяе воласці. Людзі гавораць з усяе воласці, няхай гавораць, не перагавораць. Няхай гавораць, не перагавораць, маёй натуры не перастановяць. Маёй натуры не перастановяць, мая натура, як у таго тура. Мая натура, як у таго тура, хлопцы любілі, хараша была. Хлопцы любілі, хараша была, хлопцы любілі, спадніцу купілі. Я не насіла, любавалася, я ў той спадніцы павянчалася. Ну і адрас жа даў мне куме. Шукай там, дзе мяне няма. Ну добра. Зараз зраблю яшчэ адну спробу, а тады ўжо трымайся, мой куме. Я ў мамкі не дачка, ці не дачушка, руса коса да паяса, чырвоная стужка. Руса коса, чырвоная стужка, руса коса да паяса, чырвоная стужка. Ой, каса ж мая, чырвоная жычка, але ж мяне хлопцы любяць, хоць і невялічка. Але ж хлопцы любяць, хоць і невялічка, але ж мяне хлопцы любяць, хоць і невялічка. Невялічка я, да і небагата, зато мяне кавалера паўнюсенька хата. Зато кавалера паўнюсенька. хадзіла, Тры дні хаты не мяла, цветы не насіла. Пришли ко мне хлопцы смеці торговать. Туды хоп, сюды хоп, за смецейка 40 коп. Туды хоп, сюды хоп, за смецейка 40 коп. Ці я ў мамкі не дачка, ці не дачушка? Руса коса да паяса, чырвоная стужка. Руса коса, чырвоная стужка. Руса коса да паяса, чырвоная стужка. Будзьце ласкавы, жанчынка, як прайсці мне да хаты Васіля Вялікага? Знаю, гэта мой сусед. Я вас завяду. А што ж вы такая сумная? Можа, здарылася нешта? А то ж, здарылася. Дык што, можа, дапамога патрэбна? Не, мой мілы захварэў. Ой, няшчасце. А мой милый захворел, киселечку захотел. Окно, де, киселечку захотел. Окно, де, киселечку захотел. Ой, ты, милый, не умирай, киселечку зажидай. Окно, де, киселечку зажидай. Окно, де, киселечку зажидай. Намочила кисель на 12 недель. Окно, де, на 12 недель. Окно, де, на 12 недель. Ты покуль кисель поспел, мой миленький околел. Окно, де, мой миленький околел. Окно, де, мой миленький околел. Як на покуті лежав, я ще трошки було жаль. А як вийшли за село, уже стало весело. Окно, де, уже стало весело. Окно, де, уже стало весело. Хоронила баба деда, всю дорогу плакала, а дед холодила, чтоб капусту ляпала. А мой милый захворел, киселечку не подъел. Окно, де, киселечку не подъел. Окно, де, киселечку не подъел. Ну што ж, лячыце свайго мужыка, няхай будзе здаровенькі. А вось я ўжо і ног не адчуваю. Ой, а што ж гэта я адчуваю? Холадна. Холадна. Кепска. Ой, кепска. Быццам бы аддалі мяне за нялюбага замуж. Бра. Закати, закати, ты ясное сонейка, хоть за лес, за лясок, ты приди ко мне, мой милый дружочек. Хоть на час, на часок, хоть. Будь на часок, на минуточку. Что ж я тебе расскажу? Захотела ж мяне моя мамачка. Да нелюбага отдать. Захотелось ж мне, мой милый дружочек, ды цябе пачакаць. Закати, закати, ты ясное сонейка. Вот за лес, за лясок. Ну, нарэшце. Вось і хата Васілёва. Добры дзень, даражэнькі мой куме. Ну што, клікаў ты мяне ў госці? Вось я і прыехала. Але ледзьве знайшла. Вельмі рады табе, кумка дарагая. Ты якраз на вечарынку трапіла. Далучайся да нас, калі ласка. Зайшоў, зайшоў, бел малойчык у чужу старонку, налівалі малойчыку тры поўныя чаркі, налівалі малойчыку тры поўныя чаркі. Выпі, выпі, бел. ты сюды, мой даражэнькі, прыехала. А ёсць у мяне да цябе, куме, адна справа. Хачу я цябе прасіць, каб ты адвёз мяне ў адно святое месца, дзе б'е гаючая крынічка. Ведаю, пра што ты гаворыш. Ёсць за вёскай карытная царква і крынічка пры ёй. Вось-вось, якраз мне туды і трэба. Для цябе, кума, усё зраблю, але сёння ўжо позна. Пераначуй разам з намі, а заўтра з раніцы і паедзем. Ну што ж, шчыра дзякую табе, мой даражэнькі, так мы і зробім. Мне шла плясать, засмучалася, а гармоні заиграли, я не утрималася. Раздайся, народ, на чатыры кучки, у моих то гармонистов золотые ручки. Про своих гармоников спяю вам припевки, наши хлопцы, усім хлопцы, бережите девки. Вот мужчины видные, играть и петь и спрытные, позови их, только крикни хутко отзовутся. Корытнянские музыки так яны зовутся. Дядя Витя у нас тихоня, на женщин не зарится, а я гляню в окуляры, сердце трепыхается. А на школе гармонист, на гармонии хорошист, сколько и заведется, все вокруг красится. Наш Володя только глянет, девочек замучает, познают его у нас в бабусах закручаны. Бережитеся, дівчата, есть у нас і печечка, як пригляне новую девку, буде у вас все летечка. Наши хлопцы у карытным вельмі зазнаватыя, наденут белые сорочки, думают богатые. У дворы стоит корова, золотые лыточки, хлопцы из карытного профилю сюда ниточки. Гармонистам обещали и горелки, и вина, ничегусеньки не дали, только мокрая спина. И нож сыра, и трава у расе, и спать пора, и припевки всем. Ось чуеш, куме, кажуць, што ніхто не памятае і не ведае, калі тут з'явілася вось гэтая царква. Праўда, было гэта даўно, два сляпыя старцы знайшлі гэтую крынічку, памыліся з яе і пачалі ўсё бачыць. З таго часу і царква тут з'явілася, спачатку драўляная, а пасля гэта каменная. Ось, разумееш, нейкае асаблівае месца. Мне здаецца, што доўгі час я жыла на чужыне, а вось зараз да хаты вярнулася. О, еле моя, еле зеленая, стороночка невеселая, стороночка невеселая, як мне на тебе разжитися, як мне на тебе разжитися, свою стороночку забытися. Соловейка, ранняя пташечка, оці был ты на моей стороне. На маёй старане. О, ці плача отец, маці па мне. Плача мамачка, убіваецца, гарачай слёзкай абліваецца. Ой, як еле прыкінулася, сястра з братам пасварылася. Годзе, братка, нам сварыцеся, пора, братка, памірыцеся. Ой, ель моя, ель зелёная, стороночка невеселая. А адразу адчуваю прыліў сіл. Памаладзела, як бачыце, ну і паздаравела. Дзякуй Богу, і настрой цудоўны. Ой, музыкі харошыя, грайце весялей для ўсіх добрых людзей, каб паболей радасці і надзей. Шчасця пажадаць вам павінна заўсёды ваша Валянціна. Была у мяне курочка несушка, на базары я и продала. А за тыя грошы музыкі харошыя наняла, эх, наняла. Ой, музыкі харошыя, вы сыграйце, харошыя, каваля, эх, каваля. Ой, музыкі харошыя, вы сыграйце, харошыя, каваля, эх, каваля. Была у мяне чырвона хусціна, і я